Свет веселый, яркий аллея, тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Лезь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пожарная бяспека з роем. Стой, падай і каціся. Вы ведаеце, што рабіць, калі загарыцца адзежа? Так. Джонни, прачніся, твоя майка гарыць. А? А? Што? Ратуйце! Пітер! Джонни, што рабіць, калі адзежа загарэлася? Ну, я... Джонни, глядзі. Першае, не бегай. Закрый нос і рот ды падай на зямлю. І пачынай круціцца. Ясна? Не забудзь, добра? Не забуду. Малайцы, дзеці, а цяпер ласунак. З Хэллоуінам! О, так! Дзякуй, Джин! Вау, Джонни, ты такі круты вампір! Файная ідэя! Ха-ха-ха! Шкілет з цябе таксама класны! Ну, пагналі! Давай! Ха! Ласунак-цірабунак! Ого, Пітер і Джонні! Цудоўныя касцюмы! Трымайце ласунак! Вясёлага Хэллоуіна! Ого, дзякуй вялікі! Ласунак-цірабунак! Вясёлага Хэллоуіна! Ого, дзякуй! Ласунак-цірабунак! Гэй, Хелі, гэта я, Пітер! Так нельга! Вы мяне праўда напужалі! А можна цукерак? Вясёлага Хэллоуіна, Пітер і Джонні! Дзякуй, Полі! Хелі? У мяне нічога няма! Калі не ласунак, то будзе рабунак! Не трэба. Вось вам цукеркі. Ласунак-цірабунак! Уставай! Уставай! Ласунак-цірабунак! Костюмы крутыя! Ласунак-цірабунак! Ласунак-цірабунак! Якія вы файныя! Выберу ласунак! Ого! Вітаем! Ёсць тут хто? Ого, паглядзі! Як лёгка напужаліся. Што? Га? Яны ж мяне абдурылі. Будзе ведаць, як нас недаацэньваць. Цяпер нам цукерак ажно да калядаў выстарчыць. Ого, дзе ты такое ўзяў? Ты толькі глянь на ледзянец. Вунь там рой іх раздае. Хадзем, Пітер! Га? Джонні! Джонні! Гару! Я гару! Ратуйте! Стой, Джонні! Джонні! Джонні, стой! Стой!
Ой! Першае, не бегай. Падай на зямлю і пачынай круціцца. Докладно! Стой! Падай на зямлю і каціся! Джоні! Джоні, ти у парадку? Усё добра. Давай я праверу. Не рухайся. Пашанцавала, Джоні. Так, але я моцна спужаўся. Калі адзежа загарэлася, старайцеся не панікаваць. Калі пачняце бегаць, агонь разгарыцца яшчэ мацней. Каб твар не абгарэў, закрыйце яго рукамі. Закрыйце нос і рот, каб дым не трапіў у лёгкія. Кладзіцеся на зямлю і качайцеся, каб патушыць агонь. Абгарэлая адзежа можа прыліпнуць да скуры, здымайце яе асцярожна. Калі ўсё ж прыліпне, паклічце дарослага. Добра, мы зразумелі. Упэўнены, што робім, калі адзежа загарыцца? Спыняемся, падаем і круцімся. Ха-ха. Малайцы, вось. Гэта вам за тое, што ўсё зрабілі правільна. Ого, вялізныя! Дзякуй, Рой! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Паўлы Кацярыне Хівукам, Вячаславічу, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.